Добра, вітаю ўсіх. Сёння ў нас экспертна-аналітычны клуб у такім незвыклым для нас змешаным фармаце офлайн-онлайн. Наша сённяшняя сустрэча прысвечаная спадчыне Станіслава Шушкевіча. Як заўжды, працягласць нашай дыскусіі будзе каля 2 гадзінаў, то бок першую гадзіну нашы заяўленыя спікеры адказваюць на нашы заяўленыя пытанні, а другую гадзіну у нас будзе дыскусія, і ўсе ўдзельнікі могуць прыняць удзел у гэтай дыскусіі. А нашы сённяшнія спікеры – гэта Анатоль Лябецька. Добры дзень, спадар Анатоль. Вітанні. Гэта Юры Дракахруст. Добры дзень, спадар Юры. І да нас пад'язджае Віталь Цыганкоў. Мы спадзяемся, што праз 5 хвілінаў ён да нас далучыцца ў офлайне. Я нагадваю, што мы вядзем відэазапіс дыскусіі, і таму, але таксама нагадваю, што ў нас ёсць правіла Chatham House, таму калі вы хочаце сказаць штосьці, што не павінна трапіць у запіс, то калі ласка перад такой фразай, скажыце нам аб гэтым, і мы з відэаверсіі нашага спаткання выражам такую фразу. Ну і свае пытанні альбо нейкія каментары вы можаце ў любы момант пісаць у чат, альбо падымайце руку, калі вы хочаце нешта пракаментаваць, і мы з задавальненнем дадзім вам слова. Гэта таксама тычыцца людзей, якія ў нас сёння ў зале ў варшаўскім медыапарту. А я перадаю слова свайму самадэратару Вадзіму Мажайку. Вадзім, калі ласка. Дзякуй, Антон, і прывітанне ўсім. Рады кагосьці бачыць праз камеру, кагосьці бачыць асабіста ў Варшаве. У нас сёння сапраўды такі мікс-фармат. Мы спрабуем, зрэшты, зрабіць экспертна-аналітычны клуб не толькі ў онлайне, калі ўжо ёсць такая магчымасць. І не гледзячы на тое, што навіны пра фармат можа добрыя, але, канешне, тая навіна, якая сабрала нас у сёння, зусім не добрая. Пайшоў з жыцця першы кіраўнік незалежнай Беларусі. І, канешне, шмат чаго можна пра яго сказаць. Шмат засталося спадчыны, пытанняў, думак пра яго. І таму мы сёння акурат і паспрабуем паразважаць пра тую спадчыну, якую Станіслав Шушкевіч усім нам пакінуў. Паразважаць з тымі, хто яго ведаў асабіста, працаваў з ім у Верховным Савеце, бачыўся па палітычных справах, тымі, хто браў яго інтэрв'ю ў розныя гады. Карацей, шмат пра гэта будзем думаць. І таму першае пытанне, з якога я хацеў бы пачаць, гэта пытанне пра тое, што мы ўсе і нашы паважаныя спікеры, што можна нам усе лічыць галоўнымі дасягненнямі Шушкевіча, а што, наадварот, ён шмат год спрабаваў зрабіць, але гэтага ўсё ж так і не атрымалася, не гледзячы на яго намаганні. Карацей, дасягненні і ну, не тое, што памылкі, а проста тое, што, можа, яшчэ чакае свайго часу. Таму ў такім фармаце я, адпаведна, хацеў бы і пачаць, як Антон прадставляў, спадар Анатоль, вы, я так разумею, яшчэ ў Верховным Савеце з падаром Шушкевічам былі. Таму давайте, можа, узгадаем, з якога часу вы з ім тады знаёмыя. І вось сапраўды пра дасягненні і пра тое, чаго не атрымалася. Таму, спадар Анатоль, калі ласка. Знаёмства з Станіславам Шушкевічам мне доўжыцца не гады, а 10 гадзі. У 90-м мы пазнаёміліся якраз у парламенце, у першым парламенце, пасля адносна справядлівых свабодных выбараў, калі людзі пасля доўгага часу атрымалі магчымасць выбіраць. І у Верховным Савеце мы аказаліся, апынуліся ў апазіцыі, што было натуральна. І на працягу вось кадэнцыі Верховнага Савета 12-го склікання мы былі ў адным працоўным калектыве. Дастаткова доўга. А пасля ў нас яшчэ была супраца ў Верховным Савеце 13-го склікання. Гэта ўжо меншы прамежак часу, калі мы говорим пра пленарныя паседжанні. Але калі мы говорим пра кадэнцыю, то гэта зноў 5 гадоў, таму што Верховны Савет
13 склікання быў разагнаны, але разам з тым працягнуў сваю дзейнасць і частка дэпутатаў, у тым ліку я і Шушкевіч, якраз адказаліся ісці ў палату прадстаўнікоў і працягвалі дзейнасць у тых новых формах, якія былі магчымыя на той час. Ну а пасля быў пэўны прамежак часу, калі ў нас было супрацоўніцтва, так скажам, на партыйным фармаце супрацы, ён начальваў палітычную структуру, я таксама, таму таксама шмат перасякаліся. Доўга. Калі гаварыць пра дасягненні, ну, мне падаецца, што сам Шушкевіч гэта ўжо дасягненне. І добра, што першы кіраўнік незалежнай Беларусі гэта быў якраз Шушкевіч. Чалавек, у якога была пазітыўная крэдытная гісторыя, гэта быў навуковец, гэта быў чалавек, які адразу зрабіў моцную заяўку на тое, што ён яшчэ і палітык, ну і чалавек такіх дэмакратычных поглядаў. Так што ён быў вельмі цікавы у розных іпастасях, і гэта было добра, што першы кіраўнік гэта быў Шушкевіч, падкрэсліваю, і крэдытная гісторыя была яго пазітыўна, і тое, што ён рабіў падчас свайго дэпутацтва, я б ўсё ж такі нашалі вага ацэніў, канешне, як значна больш пазітыўнага. Ну, стартаваць з кіраўніка дзяржавы, пра якога не хацелася ўзгадваць для новай Беларусі, гэта было дрэнна. А сам старт разам з Шушкевічам, ён, канешне, быў з знакам плюс. Што яшчэ, калі гаварыць пра дасягненні? Ну, я лічу дасягненнем тое, што Шушкевіч утрымаўся на той пасадзе, на якой ён не мусіў быць дастаткова доўга. Дастаткова доўга, таму што гэта, канешне, лагічна, калі прадстаўнік палітычнай меншасці ашальвае парламент. Такое не можа быць, у прынцыпе, у прыродзе палітычнай не існуе. А ён стаў кіраўніком. І дастаткова доўга, падкрэсліваю, быў кіраўніком добрым. Яго многія папракаюць за тое, што ён трымаўся канцэпцыі стратэгіі згода. Ну, вот эта згода, ён шукаў гэты палітычны кампраміс, а як па-іншаму? А як па-іншаму? Некаторыя кажуць, што ў гэты час ён мог бы выкарыстаць, гэты час мог выкарыстаць для нейкіх радыкальных дзеянняў, прабачце, якіх там. Закон люстрацыі у адносінах да 3/4 тых, хто сядзіць у залі. Ну, і, так што тут не трэба чакаць нейкіх вельмі моцных дасягненняў у гэты час, але падкрэсліваю, я б яму плюс паставіў тое, што ён на такі доўгі прамежак часу заставаўся кіраўніком парламента, пры гэтым прадстаўляючую меншасць, дэмакратычную апазіцыю. І ў сітуацыі, калі падаўляючая большасць належала якраз не проста партыйнай савецкай там камуністам, а менавіта наменклатуры. Канешне, сярод дасягненняў трэба сказаць, што Беларусь прагучала на міжнароднай арэне з пазітыўнага боку, тое, што ў гэты час пры Шушкевічы якраз Беларусь стала без'ядзернай краінай, тут можам пра пэўныя моманты дыскутаваць, але ў цэлым гэта, канешне, было пазітыўнае рашэнне. Ну і натуральна, што ў гэты час, калі ён быў кіраўніком, да нас і прыязджалі, і Клінтон прыязджаў, гэта якраз таксама ў першую чаргу як бы адзнака вот палітычнага кіраўніцтва, таму што калі там быў нейкі партыйны наменклатуршчык, не думаю, што Клінтон да і іншыя лідары прыехалі да нас у Беларусі, таму стварыў вот такі пазітыўны фон для ўспрыняцця Беларусі на міжнароднай арэне як краіна, якая складанасцямі, з цяжкасцямі, але імкнецца да пераменаў. У гэты час мы моцна прасунуліся ў той жа парламенцкай асамблеі Савета Еўропы і іншых міжнародных арганізацыях, менавіта дзякуючы ўсё ж такі Шушкевічу, які пазіцыянаваў сябе як прыхільнік дэмакратычных каштоўнасцяў, і гэта так ці інакш перадавалася і праз тыя дэлегацыі, якія выязджалі ад Верховнага Савета і працавалі ў міжнародных арганізацыях. І чалавек, які, канешне ж, меў сваю каштоўнасную павестку дня, якой ён трымаўся, падкрэслю, не гледзячы на
пэўныя моманты пошуку кампрамісу, ўсё ж такі гэта быў чалавек з дэмакратычнай павесткай дня, з дэмакратычнымі каштоўнасцямі, і гэта так ці інакш адбівалася на яго практычнай дзейнасці. Ну вось гэта тое, што я б я азначыў падчас першай хвалі нашай дыскусіі, як пазітыўны момант. Ну да таго ж ён як чалавек, як асоба быў абсалютна камфортны. У гэтым плане дзверы яго кабінета былі адчынены. Ён больш таго, ён глядзеў на ўсіх не толькі як на дэпутатаў, але як на людзей. Ён быў той, хто падштурхнуў нас, групу маладых дэпутатаў, каб мы пайшлі на юрыдычны факультэт Белдзяржуніверсітэта і атрымалі адукацыю юрыдычную. Ён гаварыў, хлопцы, вам гэта проста патрэбна. Вы маладыя для вашай дзейнасці, гэта якраз тое, што патрэбна. Таму толькі адзін прыклад прыводжу, ён бачыў людзей вакол сябе, ён быў адкрыты, ён быў крокавай дасягальнасці, і ён рэальна вот у плане чалавечых стасункаў быў абсалютна камфортны і для апазіцыі, і для там камуністычнай большасці. Ён не грабаў нікім, ён мог выдзяляць колькі патрэбна часу на розныя мерапрыемствы. Як бы была фармальная сакратарка, але да яго можна было зайсці наўпрост у кабінет. Ну вось зараз паставлю кропку. Добры, дзякуй, спадар Анатоль. Але давайте ўсё ж такі можа яшчэ ўдакладнім у тым ліку і пра тое, чаго не атрымалася. Бо вядома, што пачынаем, канешне, з прыемнага, але ж паколькі мы гаворым пра палітычную спадчыну, то пэўна ж былі тыя рэчы, якія таксама спадар Шушкевіч пачынаў, але не атрымалася так, як ён планаваў, так, як ён уяўляў. Якія, вось вам здаецца, асноўныя такія моманты былі, дзе вось гэтыя ягоныя памкненні, у тым ліку за абмежаванне часу і часу гістарычнага часу, не змаглі рэалізавацца? Ну, я думаю, калі гэта будзе ў адкрытым доступе, то ў гэтую частку вам дапішуць яго апаненты і дададуць нават больш, чым нам зараз думаецца вось у нашым абмеркаванні. Я пра на гэта ўжо звярнуў увагу, таму што большасць заўваг, якія можна зараз сфармуляваць, ну, да Шушкевіча як да кіраўніка дзяржавы і спікера парламента, мы можам іх выстаўляць, прапісваць, калі толькі мы выводзім яго з кантэкста. Я яшчэ раз падкрэсліваю, што гэта выпадковасць, што Шушкевіч стаў спікерам парламенту і кіраўніком дзяржавы. Гэта было ўздзеянне знешніх чыннікаў. Гэта вось развал вялікай савецкай імперыі прывёў да таго, што ў стане камуністаў была такая блытаніна, неразбярыха, і яны псіхалагічна былі разгублены, і гэтым скарысталася апазіцыя. Скарысталася удала, максімальна эфектыўна, і Шушкевіч, чалавек ад апазіцыі, стаў кіраўніком парламента. І пэўны час гэта працавала. Але патрабаваць у гэты час, ну чаму не правялі больш глыбокія эканамічныя рэформы, палітычныя, чаму, можа, там не прынялі больш, чаму не распусцілі Верхоўны Савет, калі там былі такія магчымасці распусціць, чаму гэта не зрабілі. Гэта можна ўсё фармуляваць як некі недахопы. І гэта мае права на існаванне, падкрэслю, калі мы бяром гэтую сітуацыю як некую ідэальную. Але калі ты разумееш, што ты можаш, канешне, паставіць у парадак дня, ну, напрыклад, закон аб люстрацыях, але калі ён датычыць там значнай часткі людзей, якія сядзяць у гэтым зале, то што з гэтага атрымаецца? Ну, гэта значыць справакаваць, каб яны табе запусцілі па працэдуру імпічмент, адхілення ад улады. Таму вот з папраўкай на гэта я б зараз не вельмі імкнуўся фармуляваць тыя чаканні, якія былі ў грамадстве, падкрэсліць там і па рэферэндумы, і па эканамічных рэформах, і па палітычных рэформах, і, можа, па кадравых прызначэннях. Менавіта з таго, што з кожным днём, які мы пражывалі ў Верхоўным Савеце, камуністы прыходзілі ў сябе. І ў нейкі час паўстала пытанне, і яго паднялі якраз першыя сакратары райкома партыі, таму што, ну, на пачатку як бы такімі фармальнымі лідарамі камуністычнай большасці ў Верхоўным Савеце гэта былі
і першы сакратар, хоць ён і не быў сам дэпутатам, і той жа Кібіч, які быў прэм'ер-міністрам, і той жа Камай, які быў дэпутатам і быў другім сакратаром райкама партыі, яны фармавалі гэтую павестку дня. А праз нейкі час вот першы сакратар райкома партыі, там Карачэнне, Гаркун і іншыя задалі пытанне: "Хлопцы, а што гэта за сітуацыя такая? Глядзіце, нас у зале тут больш за канцэнсусную большасць, а нам і тут Шушкевіч кіруе. Ну, доўга мы будзем гэта цярпець?" І таму гэта пытанне наспявала як бы з цягам часу. Я падкрэсліваю, што мне бачыцца як дасягненне, што Шушкевіч нават перасядзеў свой час, надта доўга затрымаўся на той пасадзе, на якой ён у прынцыпе не мог быць. Таму я астаўлю месца для крытыкі Цыганкову і Дракахрусту, яны больш такія вузкія спецыялісты па крытычным накірунку. Я сёння буду выступаць у ролі такого добрага паліцейскага адваката. Анатоль, баюсь, не апраўдаем мы твае надзеі, у всякам разе я вот няма ніякай у мяне схільнасці да крытыкі. Ну, бачыш, гэтай асобы. Схільнасці можа ў табе няма, а рэпутацыя схільнага ёсць. Таму сапраўды, давай ўжо, што там праблема з мікрафонам некая? Добра, зараз працуе. Таму да, давайце зараз, паколькі Віталь да нас акурат паспеў даехаць, я тады адразу табе і перадаў слова. Давай пра тое, паколькі крытыку абяцаў не асабліва, але тым не менш. Давай тады пачнем з таго, што лічыш галоўнымі дасягненнямі Шушкевіча ў ягонай працы. Ну, а што сапраўды можа, не то што крытыка, але тое, што можа нарабіўся добра, але гэтага проста не атрымалася. Тое, ён уяўляў бы ідэальны сусвет, але не атрымалася дайсці да яго. Вось і дасягненні, і што не атрымалася. Так, добрая пастановка пытання, скажам так, дыялектычная. Вось, калі буду, можа, часам самым цытатам займацца, бо ну, спасылацца на нейкі свой допіс, які недавно пісаў у дзень смерці Шушкевіча, так што, калі нехта ўже гэта бачыў, прашу дараваць, паколькі ну, тут давядзецца ў гэтым сэнсі паўтарацца. І я тады даў спасылку на артыкул, на інтэрв'ю Шушкевічам, якое я лічыў за все гэты гады, самае такое, ну, в сэнсі, маё. 2-3 інтэрв'ю было такіх важных, гэта было самае, ну, такое, можа, грунтоўнае, дзе я не пытаўся пра нейкі там каментар да вынікаў выбараў, там ці яшчэ што, а проста ўжо ў 10-м годзе задаваў пытанне, як ён лічыць сваю гістарычную спадчыну, што пра яго напішуць падручнікі. Вось. І ён сказаў, што ну, лічыць дасягненне дзве рэчы. Гэта ну, Віскулік, гэта дасягненне незалежнасці Беларусі, мірнае і спакойнае падпісанне белавежскіх пагадненняў. І другое, вывад з Беларусі ядзернай зброі. Вось. І я бы сказаў, вось, пагаджаючыся з ім, што трэцяе можа быць самае важнае, што ён сам безумоўна не мог тады сказаць, ну і у сілу сваёй пэўнай сціпласці, сам чэкам такое на сябе не бярэ, але я б сказаў дасягненне ў тым, што ён прадставіў менавіта альтэрнатыву палітыка, які ён можа быць беларускі палітык. Поўная процілегласць Лукашэнку ва ўсім. Пачынаючы пачынаючы ад дзеянняў, ад іміджа, пачынаючы ад узроўню адукаванасці, пачынаючы ад, скажам, ветлівасці замест хамства, пачынаючы ад імкнення да той самай, тады в 90-е гады шмат разоў абсмеянай згоды, да такіх аўтарытарных метадаў кіравання ва ўсім, ён быў процілегласць Лукашэнку, ва ўсім ён быў то, што называецца альтэрнатыва. І калі, ну, менавіта беларусы вымушаны, скажам, на чале дзяржавы бачыць 94-го года аднаго чалавека, то тыя беларусы, якія і маладыя, самі не засталі, но павінны ведаць, што ў нас быў іншы, ну, дэ-факта не кіраўнік дзяржавы, а называлі першы асоба дзяржавы, паколькі ён быў першы сярод роўных. Ён не быў прэзідэнтам, а ён быў старшня Верховнага Савета, калектыўнага органа, але тым не менш ён прадстаўляў дзяржаву на ўсіх найвышэйшых, скажам, сустрэчах, самітах і гэтак далей. Так што вось, акрамя таго, што сам назваў Шушкевіч, трэцім яго дасягненнем я б назваў вось менавіта ягоны палітычны імідж, ягоны палітычны вопыт. Ну і в рамках гэтага пад пунктам я б назваў, можа быць, і чацвёртае, тое, што ён паказаў, ну, скажам так, так атрымалася, можа быць, але тым не менш,
ён з усёй сваёй філасофскай палітычнай філасофіяй, жыццёвай філасофіяй паказаў, што за ўладу можна не чапляцца ні сінімі, ні жоўтымі, ні зялёнымі пальцамі, а ўладу можна не ваяваць за яе. Калі людзі прагаласавалі, в дадзеным выпадку гэта былі не грамадзяне Беларусі, як у нас здарылася з 20-м годзе, магчыма і раней на выбарах, калі людзі сказалі табе не, в дадзеным выпадку ў Шушкевіча гэта былі дэпутаты Верховнага Савета, на той момант такая была працэдура. Не было яшчэ па той канстытуцыі выбараў там прэзідэнта, не было і прэзідэнта. І магчыма многія лічаць, што гэта галоўная на той момант памылка, што ввялі гэты інстытут прэзідэнцтва, як многія лічаць, што не магло не скончыцца гэта нічым, акрамя, ну, скажам, такога даволі аўтарытарнага і жорсткага прэзідэнта, незалежна ад яго прозвішча. І ён мог нешта зрабіць, дарэчы. Зараз, ну, ён, як, напрыклад, Сергей Наумчык, які піша пра 90-е гады некалькі кніг, вельмі рэкамендую ў бібліятэцы «Свабоды», іх можна знайсці на сайце «Свабоды». Ён сцвярджае, што, ну, Шушкевіч мог пазваніць Ельцыну, скажам так, папрасіць, каб Ельцын пазваніў проста і рыкнуў на тых на кіраўніцтва Верховнага Савета, на, скажам, групу Кебіча, якая была асноўнай большасці, та група Беларусь называлася, гуртавалася вакол тагачаснага прэм'ер-міністра Кебіча. От былі два фактычна кіраўніка Беларусі, Шушкевіч і Кебіч. Адзін быў старшыня Савета міністраў, другой быў старшыня Верховнага Савета. Вакол Кебіча працэнтаў 40-50 дэпутатаў гуртаваліся ў гэтай пракебічаскай групе Беларусі. Вось на розны момант. І, ну, не знаю, наколькі это сапраўды было рэалістычным, але ў многіх тады засталася такое адчуванне, ўражанне, што калі Шушкевіч, якога былі добрыя адносіны з Кебічам, з Ельцыным, пазваніў Ельцыну і сказаў, типа, спыні іх, то Ельцын бы это зрабіў. Такая, напрыклад, версія таго ж самага Сергія Наумчыка. Я, калі, ну, все тыя гады, чаму я, можа быць, сюды запрошаны, з 90-го года я быў у Верховным Савеце спачатку парламенцкім корэспандэнтам газеты «Знамя юнасці», потым «Звезды», потым «Радыо Свабода», газеты «Свабода». То бок, вот, да той часу, пакуль існаваў Верховны Савет, да 96-го года, я там жыў, можна сказаць. Цэлымі днямі там бываў, усіх ведаў. Журналісты тады трошкі іншую ролю мелі, большую, чым зараз грамадскі. Умоўна, кажам, маглі зайсці да любого міністра, як это называлось, нагой дзверы адчынялі, ну, не зусім так, на всякім разе. Калі в калідорах ты там сустракаеш ад старшыні Верховнага Савета да міністра, і ты падыходзіш, ён абавязкова цябе нешта адкажа, дасць каментар, альбо не для прэсы нешта раскажа. То бок сітуацыя была жывая для журналістыкі. Это я чаму кажу, што вось наколькі гэта версія мне ўсё-такі не здаецца стопрацэнтнай. Тады ўжо сапраўды, мне здаецца, Анатолій ўжо паспеў прадказаць, я трошкі в самым канцы яго прамову падышоў. Тады ўжо сапраўды гэта большасць Верховнага Савета была настроена супраць Шушкевіча, і першыя спробы адбываліся летам 93-га, весь 93-й, толькі вось у лютым, калі не памыляюсь, 94-га, яны прагаласавалі і знялі яго. Прытым, была не толькі эта група «Беларусь» пракевічевская, а гэта было немагчыма без падтрымкі так званых новых валкоў. Гэта умоўна група, скажам, Лукашэнкі, хаця он не быў там яе лідарам, больш лідарамі былі якраз дэмакраты Ганчар і Булахаў. Менавіта яны, менавіта Ганчар вельмі радасны даў прэс-канферэнцыю пасля адразу, скажам, сыходу Шушкевіча, дзе ён сказаў, нарэшце паў белавежскі зубар там са сваёй блытанай палітыкай, вось яна закончылася тым, што яго знялі. Ён быў маторам, і калі б адны кебічыцы не маглі б сабраць неабходную большасць для такого рашэння, да іх далучыліся вось гэтыя самыя маладыя ваўкі, дэмакратычныя, в прынцыпе, Ганчар, Булахаў, якія потым і аб'ядналіся вакол Лукашэнкі на выбарах 94-го года, то бок якія кіраваліся, ну, так званым прагматызмам, а не нейкімі, умоўна скажам, маральнымі матывацыямі. І, напэўна, яны ўжо зазіралі ў будучыню, што пасля зняцця Шушкевіча будзе прынята новая канстытуцыя, будзе, так сказаць, ведзены пасада прэзідэнта, і ўжо, напэўна, ведалі, на каго яны паставяць. Што да мінусаў? Вось у тым жа, ну, скажам, інтэрв'ю, якое згадаў, дзе Шушкевіч разважаў пра сваю гістарычную спадчыну, інтэрв'ю са мной яшчэ ў 10-м годзе,
у тым ліку ён гаварыў, як ён вучыўся і ўмеў, скажам так, дырыжаваць вось гэтым Верховным Саветам. То бок, каму там даць слова, каму не даць і гэтак далей. І, па-моему, падчас таго інтэрв'ю, пазней, калі я слухаў яго гэта выказанне, я ж разумеў, што тым самым ён нажываў сябе ворагу. Бо фактычна сапраўды яго не было сваёй каманды. І крытычныя моманты паказалі, што БНФ, напрыклад, 30-40 чалавек апазіцыя БНФ, яна заўсёды станавілася ў крытычны момант на яго боку, паколькі ўсё-ткі ён быў дэмакрат. Але такія звычайныя моманты яна яго крытыкавала не менш, ён з імі цапаўся, гэта было. З іншага боку, вось гэтыя так званыя маладыя ваўкі, якія таксама ён з імі не знайшоў агульнай мовы, літаральна былі нейкія, скажам, персанальныя сутычкі з тым жа Ганчаром Булахавым, ад чаго яны не пайшлі ў яго каманду. Потым таксама было супрацьстаянне фактычна з гэтай групай Кебішыцкай Беларусь. То бок на момант свайго зняцця сапраўды ён не меў вакол сябе фактычна каманды, маецца на ўвазе не групы супрацоўнікаў, а каманды дэпутатаў. Менавіта дэпутацкай фракцыі не мела, каго мог абаперціся. І ў гэтым сэнсе сапраўды тое, што выніку, да чаго прыйшоў Верховны Савет, што яго знялі, гэта было заканамерным развіццём працэсу, які ішлі недзе апошнія паўгады год. Фактычна вынікам таго, што той палітыкі ў Верховным Савеце, якую ён сам і вёў, атрымліваецца. Трошкі, да, можна сказаць, не будзем так уж непасрэдна, але тое, што ён станавіўся не на адзін бок, тое, што ён, на чым тады многа прэса смеялася і дэпутаты прапагандавалі гэтую згоду, гэта, в прынцыпе, мела нейкі такі філасофскі сэнс для развіцця там беларускай дзяржаўнасці, трэба была нейкая еднасць. Але гэта не знаходзіла практычны сэнс у канкрэтных сітуацыях канкрэтнага гэтага Верховнага Савета. І першы раз ён менавіта, што самы вялікі грэх, на што, дэпутаты апазіцыі, і, можа быць, гісторыя дасць яму нейкі тут ацэнку негатыўную, гэта то, што ён не падтрымаў рэферэндум БНФ-аўскі ў 92-м годзе. Я зараз патлумачу коротка. Гэта дасюль многія лічаць апошнім момантам, калі Беларусь магла павернуць у бок дэмакратыі. 92-й год. Вот так рана, да? Не 94-й, не 96-й. А вот тады было, маўляў, выпушчаны апошні шанец. Многі так лічаць. То бок, во многіх краінах пасля распаду СССР, Республіка была СССР, адразу адбыліся новыя выбары. І гэта лагічна. Развалілася краіна гэтай Республікі Саюзнай, сталі незалежнымі дзяржавамі. Лагічна, што трэба правесці новыя выбары ў новых гістарычных абставінах. Тое ж самае падняло пытанне БНФ. Давайце новыя выбары. А большасць дэпутацкая, спачатку яны былі, першая там сесія пасля путчу 91-й год вельмі спалоханая, там прынялі герб, сцяг, чырвона-белы сцяг, герб пагоню, Республіка Беларусь, там шмат пазітыўных рэшэнняў, эканамічныя рэформы. Потым яны пачалі прыходзіць сябе, людзі ж сталі тымі самымі. Пачалі трошкі ачуняць, зразумелі, што іх ніхто вешаць на слупах не будзе, камуністаў, што яны дэпутаты, ніхто іх не будзе саджаць, яны маюць уладу, і пачалі такі наменклатурны рэванш браць. І тут закономерно, што стало пытанне новых выбараў. Трэба в новую Украіну новы Верховны Савет. Той выбирался еще в 89-м годзе при СССР. І выборы адбыліся во всіх краінах даволі хутка новыя. Гэты Верховны Савет уперся. І Шушкевіч тут, разумеючи, што большасць будзе супраць, ён не падтрымаў БНФ з яго прапановай, што рэферэндум. А паколькі Верховны Савет не згаджаўся на новыя выбары, то БНФ прапанавала пайці шляхам рэферэндума, спытаць у людзей, ці трэба праводзіць новыя выбары ў новы Верховны Савет, правесці на гэты контррэферэндум. Сабралі неабходную колькасць подпісаў, людзі падпісваліся даволі актыўна, і потым у Канстытуцыі людзі сабралі колькасць подпісаў пад рэферэндум, трэба было проста зацвердзіць, прызначыць дату рэферэндума, і ўсё. А яны Верховны Савет прагаласавала на падставе таго, што нібыта там ёсць парушэнні, што столькі там сярод, умовна, скажам, 300, па-моему, сабраных тысяч подпісаў, там 10 тысяч несапраўдныя аказались, всё, на гэтай падставе мы рэферэндум адмяняем. І фактычна гэта, рэальна был як міні-пераварот. Калі яны павінны проста зацвердзіць пытанне рэферэндуму, паколькі рэферэндум вышэй за ўсё, яны рэшаюць яго не праводзіць, толькі таму, што ім так захацелася. І Шушкевіч в данной ситуации стал на бок большасти.
як тым жа інтэрв'ю мне тлумачыў, што я мог зрабіць. Калі б я стаў на бок БНФ, мяне б знялі тады яшчэ 92-й. Отказ, я ім ще кажуць, у вас быў неверагодна высокі рэйтынг, 50%. Вы маглі сваім палітычным, ну, скажам, іміджам, ціскам прымусіць іх. Депутаты бы спалокаліся, каб вы сталі на бок радыкальны, ведаючы, што ў вас рэйтынг больше, чым у всіх астатніх палітыкаў разам взятых на той момант, там, у таго ж Пазняка, Ганчара, Кебіша быў невялікі рэйтынг, там, 10%. А ў Шашкевіча быў 50%, там, момант пачатку 92-го года. Но ён пабаяўся гэта зрабіць, ён рашыў, што вось трэба на баку большасці. І вот гэты момант, ну, я прызнаюся, напэўна, калі ўж паставілі перад маю задачу і знайсці нейкія мінусы, вось, і был мінусам. Але яшчэ, можа быць, што часам ён коротко задзіраўся, ну, скажам так, вот, і з депутатамі, але не толькі з депутатамі, а было гэта і, што называецца, з простым народам. Я памятаю, в нейкі, я там прысутнічаў, ну, корэспандэнт Звезды, паехаў з ім паездку, баюсь сказаць, в нейкі районны цэнтр Гомельскай области, куды его запрасілі мясцовыя дэмакратычныя актывісты. І ён там, ну, прыехаў, думаў, што можа быць і дэмакратычны актывіст сустрэнцца, а прычына сустрэчы звычайныя людзі, нейкая зала там. І, ну, дэмакраты ж не то, што зараз. Некая жанчына падымае руку, задае пытанне: "Як вот такая у нас малая дапамога на сям'ю, як можна выжыць?" Ну, мы робім, што можам, там, а надо, нет, што вы робіце, нічого мне, это, у мяне 5 дзяцей, там, я не магу іх выжыць, ён так сама знову спрабуе адказаць, што мы прымаем, Верховны Савет павялічыць гэта, она все працягвае крычаць, ён і кажа, ражаць не трэба было столькі. І гэта... Ну, да, вы гучыць так сабе для палітыка пашырыць. Да, і гэта старшыня Верховнага Савета на сустрэчы з народам. Так што былі ў яго імі. Ну, знову так, мне вось цікава, калі ты пачаў згадаць пра гэта тое, што акурат як бы не перашкодзілі вось так гэтаму культурнаму рэваншу, мне здавалася, што гэта такая карціна ў пэўным ступені пераклікаецца з расійскай, калі вось там у іх была гісторыя з гэтай так званай коробкай ад прынтэра, пра тое, што, маўляў, вось, як ад пачатку вырашылі, што трэба пайсці не надта дэмакратычным шляхам, каб не атрымаць аўтарытарызм, і ў выніку ўсё роўна яго атрымалі. А ў нас быццам наадварот, пайшлі як бы дэмакратычным шляхам, каб не пераходзіць да аўтарытарызма, і ўсё роўна яго атрымалі. Але да, вось зараз гэта гісторыя з рэферэндумам, яна хутчэй тады ўжо больш падобная на расійскія падзеі, у тым сэнсе, што бы не пайшлі, ну, вось так і стала. Добра, спадар Юрый, а вы як лічыце, вось якія тут былі пераломныя моманты, ці згодныя з Віталём, што это вось такія былі асноўныя там ці памылкі, ці тое, што не так пайшло, і якія б вылучылі, можа, яшчэ якія не паўтараюцца дасягненні яго? Ну, я думаю, што я так ці інакш паўтару калегаў і Анатоля, і Віталя, што я бы аднёс да перавагаў, да заваёваў Станіслава Станіславовича. Першае, я б сюды паставіў белавежскія пагадненні. Так, магчыма, ён там быў не самым галоўным, не адзіным галоўным, но аднім з. І вот у пэўным сэнсе ён, так памовіць, фаза-фаундер, бацька-заснавальнік незалежнай Беларусі, як-ніяк. Ён паставіў подпіс разам з Кебічам пад дамовай, якая, власна, дала жыццё незалежнай Беларусі. Я лічу, што ўсё ж такі менавіта белавежскія пагадненні, а не жнівеньскае рашэнне аб абвяшчэнні дэкларацыі канстытуцыйным законам, бо ўсе рэальна стварэння інстытутаў незалежнай Беларусі, грошы, войска, чынавенства, ну, все. Пачалося толькі пасля Белавежа. І в этом сэнсе дзякую Станіславу Станіславовичу, я в любом выпадку это скажу. І думаю, што это першае. Другое, гэта сапраўды, пра што калегі сказалі, так ці інакш. Вот я думаю, што вот эта трохгадовая дэмакратычная інтэрлюдыя, якую Беларусь мела, это в значнай ступені дзякую Шушкевічу. Бо мы параўноўваем, ну, можам параўноўваць з Літвой, з Польшай, вот як там все класна, там это все працягваецца, як бы ўжо колькі 30 гадоў, вот. Але ў Беларусі мог бы быць іншы сцэнар, вот пра што казаў Анатоль. Ну, стаў бы спікерам, я не ведаю, какой-нибудь Шаладонаў там, ці Козлоў, ці застаўся б той же Дементьев, той момант, вот у жнівні 91-го года.
Ну, да, конечно, тогда была іншая ситуация, но боюсь, что как бы вот то, что мы отримали в 94-м ходе, Беларусь бы отримала это еще ранее. И, магчыма, вот этой интерлюдии демократичной Беларуси бы и не было, як и не было, умовно кажучи, в каком-нибудь Казахстане, ці Узбекістане, дзе адразу, так сказаць, ці калі б, умоўна кажучы, Кібіч стаў спікерам у жніўні 91-го году, то я кажу, магчыма, было б у нас, як Туркменістане ці Узбекістане. Дзякую Богу і дзякую зноў жа Станіславу Станіславовичу вот за гэтыя, так бы, 3 гады, не толькі яму, зразумела, як і за Белавежу, не толькі яму. Ну і вот яшчэ адно я бы сказаў сапраўды Заваёва, і як бы што я бы ўсё ж такі яму запісаў плюс, это ўзор іншага лідарства. І прычым іншага не толькі ў параўнанні з пераемнікам, пад якім ужо 30 гадоў мучаемся амаль, вот, але і з папярэднікамі. Мы памятаем гэты як бы шэраг камуністычных кіраўнікоў. Вот Шушкевіч быў абсалютна не такім, зусім не такім. Добра это, я не ведаю. Это вот про это я хацеў бы, можа, у сваёй наступнай рэпліцы пагаварыць. Вось, але цікава, што этот узор аказаўся вельмі жывучым. Гаспадарства, я думаю, што вы не адмыслова так прыгадалі, так супала. Але вот этот круглы стол вы склікалі ў дзень, калі прайшло 2 гады з таго моманту, калі Віктар Бабарыка абвясціў аб вступленні ў выбарчую кампанію, аб тым, што ён вступае ў выбарчую кампанію. І вот, на мой погляд, Віктар Бабарыка быў пэўнай, тады это ў галаву не прыходзіла, вот зараз прыйшло ў галаву, пэўнай рэінкарнацыі Шушкевіча. І ў сэнсе з інтэлігентнасці, і ў сэнсе, ну, скажам так, памяркоўнасці, схільнасці да згоды. В этом сэнсе он вельмі быў падобны на Шушкевіча, і это азначае, што вот это вот этот тыпаж лідарства, ён жывучы ў Беларусі. Вот ён праз колькі гадоў, калі ўжо Шушкевіч быў не ва ўладзе даўным-даўно, але вот адрадзіўся менавіта такі тып. І, ну, мы памятаем, якім папулярным ён тады стаў. Дагэтуль паводле Чатэм Хаус Бабарыка ці самы папулярны, ці ўжо зараз уровень стаіць з Лукашэнка. Вот это я бы адзначыў вот 3 моманты, 3 плюсы, за якія мы можам падзякаваць Станіславу Станіславовичу. Што тычыцца як бы грахоў, можна сказаць, можа быць, недахопаў. Ну так, сапраўды, тое, што заваліў рэферэндум БНФ. Я бы яшчэ дадаў дамовы аб калектыўнай бяспецы. Он ее падпісаў. Тады ён вёў, дарэчы, размову, ну, зараз ужо ўсімі забылася, вёў размову паставіць это пытанне на рэферэндум. Атрымалася б, не атрымалася, он этого і рабіць не стаў, і он ее падпісаў. І в этом сэнсе, вот, як бы АДКБ і візіт, што называецца, рускіх братоў, сёлетні, ну, он грунтуецца на той дамове. Так, да слова. Ну, і вот пра тое, пра што калегі казалі, пра тое, што ён не стварыў сябе некую палітычную базу, не стварыў парламенце, я памятаю его формулу, когда ему казалі: Станіслав Станіславович, так вы как-то вот собрали мужиков вокруг себя, так сказать. Он сказал, моя команда — Верховный Совет. Ну, и в вынику, как бы, он оказался помиш. Так вот, коллеги пригадывали, что БНФ его, как правило, подтримливал. Да, но я памятаю словы Станислава Зенона Позняка, который сказал, что мы на месте Шушкевича будем хоть табуретку подтримливать. Тому, что, ну, ён лепш, чым альтэрнатыва, но яго мы ацэньваем вот так. І, дарэчы, ён тое самае сказаў, ну, амаль прыкладна тое самае сказаў у сваім развітальным слове пасля смерці. Вот. Я разумею, што на кожнае вот это але, ну, што вот это он не зрабіў. Можна прывесці той аргумент, які прывёў
Анатолий. И он слушный. Ён не быў прэзідэнтам. Ён это была такая недарэчная дзяржаўная пабудова савецкая, якая в СССР працавала нармальна, таму што там быў стрыжень КПСС. Калі КПСС вынулась, то высветлілася, што это абсалютна разбалансаваная сістэма. Але ведаеце, палітык вызначаецца тым, што ён пераадольвае цяжкасці, а не тым, што ён вот разводзіць рукамі, ну прабачце, я ні хрена не мог зрабіць. Ну шкада, калі чэк ні хрена не мог зрабіць, ці нечага змог не мог зрабіць. Але вот я пералічыў, што ён всё-такі змог зрабіць і за што яму дзякуй. Ну а нечага, ну што ж, все мы людзі, і Станіслав Станіславович таксама быў чалавекам. Вось, але вот я ўжо сказаў пра тэму лідарства, я можа пазней хацеў некалькі словаў пра яе таксама сказаць. Да, добра, дзякуй. Дзякуй, спатар Юрый. Мы ж пануй зараз акурат у нас будзе магчымасць падсумаваць нашы думкі, можа да тэму лідарства таксама. Бо я бы хацеў папрасіць усіх нашых спікераў ацаніць ролю Шушкевіча не толькі. Ось, бо мы зараз болей канцэнтраваліся на дэталях, згадвалі жыццёвыя гісторыі з 90-х, аж надо вось Віталь пра жанчыну расказаў прыгожа, як зараз бы феміністкі сказалі, Віталь, ты бы ўсё, што пра такія выразы Шушкевіча думаюць. Але вось калі адысці ад такіх асобных момантаў і паспрабаваць паглядзець на Шушкевіча і ягоныя часы, сапраўды з гістарычнай перспектывы, умоўна з падручніка гісторыі там 2080 какога-небудзь года, калі мы будзем разважаць пра Шушкевіча ўжо без дробязяў, дробязі не так будуць цікавіць, а цікава будзе ў выніку, а да чаго асноўнага з гэтым усё прыйшло. Як вы лічыце, што будзе асноўнае ў такой гістарычнай перспектыве? Гэта будзе можа без'ядерны статус. Ці вось дамова пра калектыўную бяспеку, ці нешта яшчэ. Што з гістарычнай перспектывы тут асноўнае? І вось, можа, да, можа тут такі ўвогуле зрабіць некае падсумаванне першай часткі, сапраўды вылучыць, можа, там, адно-два асноўных моманта гістарычных, што зрабіў ці не зрабіў Шушкевіч. Таму, спадар Анатолі, калі ласка, якія асноўныя ў гістарычнай перспектыве тут моманты? Так, я вось у сваім першым выступе пачатковым і на гэта не рабіў акцэнт, а чакаў гэту гістарычную перспектыву. Ведаеце, што Шушкевічу дастаткова было вось яго подпісу пад віскулёўскімі і белавежскімі пагадненнямі. Аднаго подпісу. І незалежна ад таго, як мы яго ставімся, ці з вялікім імпэтам, мы яго прыхільнікі, ці мы, наоборот, яго будзем крытыкаваць, гэта ні на што не паўплывае. Ён уводзіў гісторыю як адзін з магільшчыкаў савецкай імперыі. І гэта будзе ў падручніках. Незалежна, падкрэслю, які будзе ўрад, там правы ці левы, там сацыял-дэмакраты, лібералы ці кансерватары. Гэта будзе, таму што гэта ёсць дасягненне не толькі беларусаў. Гэта ёсць сусветнае дасягненне. І вот гэты чыннік, ён звонку будзе, канешне, ўплываць, і гэта раз. Другое, што застанецца ў гісторыі, ўсё ж такі гэта першы кіраўнік незалежнай дэмакратычнай Беларусі. Гэта таксама, што будзе там другім ці трэцім радком у некім абзацы ў падручніках. Я абсалютна перакананы, што мы страцілі самага вядомага беларуса жывога да недаўняга часу. Вот мы сёння сустракаліся ў сейме Літоўскай Рэспублікі з групай за дэмакратычную Беларусь, лідары, прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных партый. І з чаго ўсё пачалося? Вот літоўцы узгадалі Шушкевіча. Менавіта вот у тым гістарычным вот рэтраспектыве, якую я агучваў. Так што гэта не прыдумана, вот пацвярджаюць некалькі дзён жыцця без Шушкевіча. Мы прыехалі ў Літву, парламент, і яны гавораць, што ён вось разваліў адзін з тых, хто магільшчык СССР, і той, хто быў першы кіраўнік дэмакратычнай Беларусі. Таму вот як адзін з самых вядомых беларусаў, гэта трэці момант, калі мы гаворым з пункту гледжання не сённяшняга дня, а гісторыі. Дякую. Дякую, Анатоль. Віталь, які ў тебе ўражанні гістарычныя? Ну так, шмат мы ўжо сказалі, калі дадаць, я думаю,
Ось цікаве зараз. Тобто Анатолій подумав, що справді навіть тих, хто сочить за політикою і по праці, і по призванню пошні там 30 годів, то ось менавіта перші керівники незалежних країн, вони найбільш запомнились. Ми можемо казати там Ландсбергер, Гамсахурдія, ми можемо не пам'ятати всіх далейших там, наприклад, тих же литовських президентів за гэты 30 годів, ці там грузинських, але ось гэты, яны не глядячи на то, що вельми короткий був у їх термін у більшості. Это, в принципе, так само єднає з Шушкевичем. Тое, що після вот гэтых перших демократичних керівників прийшли, ну, альбо більш, скажем, левые, альбо більш авторитарные, альбо більш такі з минулого керівники на всіх этих, на многих постсоветских країнах, навіть во Всходній Європі, не на постсоветском просторі, ми пам'ятаємо, що в Польщі там так само такое відбувалося, така хваля Арелі у таких. Вось. І гэта таксама пацверджае закономерность, что вот Шушкевич не протрымаўся і ну не толькі за того, что статус его был не президента, але і за того, за пэўнага вот падпарадкавання гістарычным таким, скажем, законам. Что я ще скажу, что мне назвали, гэта варта згадаць візит Клінтона. Шушкевич, калі ўжо адчуваў, што супраць яго вось спее гэта, скажем, большасць, которая готова зняць, ён літаральна ставіў тады в тыя вот тыдні, па-моему, это студзень все-таки ці лютага 94-го года, што трэба правесці візіт Клінтона. Типа, потым уже мяне здымаюць. Ну, ледь не такое його ліст не адкрыта гучала, што это самае галоўнае для краіны. І тут в этом сэнсі Кебіч, як так само чалавек, ну, скажем, якому візіт Клінтона был патрэбны, гэта не адмаўляў. І вось тое, што Клінтон был в Куропатах, это, канешне, там заслуга і Шушкевича, і Пазняка, але без Шушкевича, конечно, это не отбылось. Як и, до речи, когда мы кажем про историю, то в истории важны символы. То, что без... И, когда бы на месте Верховного, старшини Верховного, это был инший человек, не были бы приняты ни погони, ни бел на белых стях у Вересни 91-го, по-моему, 19-го Вересни 91-го года. Я памятаю, как он выступал активно за, как он там літаральна было 1-2 галасы, давай цяпер галасуем. Не зразумелі вот такія ты маленькія маніпуляцыі, пра якія я ўжо казаў, што чым ён ганарыўся. Ён максімальна іх падключаў тады. Гэта ўсё працавала першыя паўгады, год. Потым большасць Верховнага Савета, скажам, перастала гэтым маленькім маніпуляцыям паддавацца і варожа яго спрымала. Але вось да таго, што мы ўжо пералічылі, по-перше, скажу, что ну, историю это пишут переможцы, и мы говорим про ту историю, якую будут писать, ну, скажем, не теперешние силы, которые керуют Беларусь. Теперешние силы, они довольно докладно вызначили место. Не, ну, ну так, чтобы размножать, да, какое там место. Слушай, его нема навык... просто подружки. Не то, что Шушкевич. Шушкевича нема, никого. Был... Аккуратно, как недавно сказал Лукашенко, что это в Литве, что там это плыня, часовая, что там в Ландсберге, когда еще сыди, а вось народ застанется. Чтобы, ну, ведомо, да, у теперешних то ладов нема, чувак. Хочу звернуть увагу, да, что до 94-го года, помеж 91-м и 94-м, ничего не было. Был некий, как там в подружках написано, складанный период экономичных проблем, когда все разваливалось, а в 94-м пришел Лукашенко. Вот, то есть спочатку было слово, да, мы едем, спочатку было Лукашенко, оно пришло в 94-м году. До этого не было истории Беларуси в области, во всяком разе, незалежной, с 91-го, 94-го. Ну, а вот, когда мы кажем, как сенс в истории, мы, конечно, маем на базе те подружки истории, которые напишут, как бы, иначе люди, тут я покажусь, что неважно, какими они будут, там, консерваторами, те либералами, социал-демократами, те правыми, но вот яны менавіта так отзначить роль Шушкевича, как засновальника, как того самого батька-засновальника, как человека, який не только поставил подпись, а дал менавіта старт многим побудове многіх інстытутаў, пачынаючы ад там грошай да войска. Вось, не заўсёды так это лёгка, але всё-таки это шло першыя 3 гады. Вось гэта і, ну, пералік будзе там і сцяг, і візіт Клінтона. Вось і першыя эканамічныя законы, што вельмі важна, там прыватная ўласнасць, там прадпрымальніцтва, скажам, свабода. Всё, што это было добрага, оно было в асноўным гэтыя першыя 3-4 гады. Пасля 94-го все это пераважна стало альбо згортавацца, альбо меняцца, нават в эканоміцы. Так што і тут.
Так, казаў зараз пра незалежнасць, я узгадаў одну гісторыю, як ще было ў тыя часы, калі незалежных спікераў накшталт мяне запрашалі на дзяржаўнае тэлебачанне, і калі ў эфіры АНТ, тады ж спявачка, здаецца, што нават дэпутатка казала пра тое, што значыцца, быццам незалежнасць Беларусі была з 94 года. І тады відоўцы Вадзіму Гікіну прыйшлося неяк выкручвацца і казаць, што у сэнсе вы маеце на ўвазе, што да 94-га ад нас нічога не залежала, таму гэта была не незалежнасць. Гэта вось пра тое, як бы уяўленне пра беларускую гісторыю, якое цяпер ёсць вось у прадстаўнікоў улады. Але сёння не пра них, таму спадар Юрый, давай тады да вас. Што ў гістарычнай перспектыве? І вось акурат можа пра лідарства тое, што вы хацелі. Ну, про лідарство, ведаеце, добра, я тады... глядзіце, як лепей. Да, ведаеце, па-першае, я пагаджуся з калегамі, пагаджуся з тымі літоўскімі парламентарамі, з якімі размаўляў сёння Анатолій, якія дакладна сказалі, незалежнасць, развал Савецкага Саюзу і, як бы, першыя тры гады дэмакратычнага развіцця. Так, сапраўды, гэтага у Шушкевіча, як бы, ніхто не адніме, і ён... гэтым і будзе запісаны ў аналы гісторыі, я думаю, у любым выпадку. Але ці ўсё гэта будзе? Вот я думаю, што ведаеце, у нечым пра яго, ну, я маю на ўвазе не цяперашняя ўлада, а новыя людзі, якія прыйдуць. Ён будзе там будзе напісана нешта пахожае на тое, што, скажам, у расійскай гісторыі будзе напісана пра Гарбачова. Хай ён на тым свеце на мяне не крыўдзіцца, но я думаю, што это будзе так. А як пра Гарбачова гэта вы як уяўляеце? Это значыць, што, Віталь сказаў, што да, ён не трымаўся за ўладу, не хапаўся там сінімі пальцамі. Ці заўсёды это добра? Ці як бы перавага гэта ў нашых краях. Вот ведаеце, я да размовы пра лідарства. Недавно, я думаю, вы многія это бачылі, інтэрв'ю з Алегам Алкаевым пра 2020 год, і ён там вельмі цікава, для мяне, напрыклад, было вельмі цікава яго тлумачэнне, чаму міліцыя, МАП, сілавікі, чаму яны не падтрымалі пратэст? Тут я вам прачытаю цытаты. Яны не бачаць рэальнага лідара. У рэвалюцыйным разуменні лідар гатовы на любое развіццё падзеяў. А ў нас лідары парламенцкага толку сядзець і дыскутаваць. Рэальнага начальніка работнікі міліцыі тонка адчуваюць. Ну, конечно, мы можам казаць, Алкаеў был і мент, так сказаць, там начальнік расстрэльнага ізалятара. Але ведаеце, я вот пачуў прыкладна тое самае, я прачытаў у Франыка вечёркі, які распавядаў гутарку Светланы Ціхановскай з Хаўьерам Саляным, былым генсекам НАТО, былым міністрам адукацыі, культуры Іспаніі, выбітным інтэлектуалам. Яму Светлана гаворыць: «Вы ведаеце, спадар Салана, нам патрэбны ваш уплыў». Ён адказвае: «Да вам не патрэбны ніякі ўплыў, вам патрэбна ўлада». І ён меў на ўвазе нефармальнае, што вот вам патрэбна быць прэзідэнтам, там, каб вас усе прызнаў. Нет, вам патрэбна ўлада над умамі і душамі людзей. Вот што ён меў. Он меў на ўвазе дакладна тое, што мент Алкаеў. Ну так, можа, калі па беларускай... Такая ўлада, вот это лідарство, як он вельмі добра сказаў Алкаеў, рэальнага начальніка работнікі адчуваюць, скурай это людзі адчуваюць. І когда людзі адчуваюць, што вот этот нерэальны начальнік, тогда мы маем тое, што мы маем. Як это прыгожа назваць, можа, это нічанская воля да ўлады. В этом сэнсе в Беларусі, я думаю, вы со мной, многія со мной згадзяцца, рэальная прага да ўлады, воля да ўлады нічанская, была ў двух палітыкаў, у Пазняка і ў Лукашэнкі. Ну так, спадар Юрый, да, з гэтым цяжка не пагадзіцца. Адзінае, што... Да, так, зараз дам, просто
Тое, што я кажу, магчыма, магчыма, мы калі-небудзь дажывём да как бы сейчас переключается. Подавир, почекайте, пожалуйста. Так само, а другое, я просто зауважу, что да, вот розница поміж тим начальником, якого будуть відчувати силовики, за ким пойдуть, ну такого, да, можна уявити. Мені сумніви, що це ті самі якості, за яким пойде більшість людей. Може, силовики ти і пойдуть, пойдуть люди. Віталій, що хотів заперечити? Я просто, коли вертатися до тих 90-х, там, 94-го, то, ну, по-перше, коли конкретно говорити, а не просто абстрактно в неких категоріях там волі і остатнього, то що Шушкевич мог зробити, коли його Верховний Совет зняв, проголосував? Завести войски в Верховний Совет і розогнати їх? Як он мог не подпорядковаться этому решению, коли оно уже было принято. Да, может быть, вот Лукашенко так и зарабил, вывел войски и разогнал людей, которые проголосовали супротиво. Але, ну, Шушкевич не тому, что там не мог. И он, соправды, был человек иншей философии. И я бы, ну, навод не хотел бы поднимать питание, какая философия лепше. Вось, якая філасофія можа больш падабаецца народу, ладна, это іншае пытанне, але наконт таго, хто мае волю да ўлады, гэта ці мае волю да ўлады Пуцін? Все скажуць, да, мае, а ці хто-небудзь бачыў у гэтым шэренькім чыноўніку у 90, там, не ведаю, яшчэ 6-м годзе, который в сваіх незграбных піжачках насіл чемаданчык за Сапчыком, нейкага будучага авторитарнага лідара, які пачынае войну? Мне ніхто не бачыў. Этот шэренькая мышка, это шэренькі пацучок, стал раптам таким чаму? Не таму, што ён меў нейкі зацятыя такія якасці страшныя волі да ўлады, а таму, што просто ён стал кіраўніком такой дзяржавы ядзернай, і гісторія з геаграфіяй так змешалася, што на гэтым месцы паводзіць сябе па-іншаму не мог. Я да таго, што в тым жа Верховным Савеце в 94 годзе жартавалі, што мінімум 15 кандыдатаў прэзідэнта. Да, мінімум чалавек 15 хацелі стаць прэзідэнтамі. З іх там, напэўна, 10, я сам і вы знаёмыя, і бачылі гэта і чулі. Вось. І хто-то з іх, можа, меў бы такую волю да ўлады намнога больш моцную, чым у Пазняка і Лукашэнкі, мы проста гэта не ўбачылі, таму што ён не стаў нікім. Вось, альбо быў застрэлены, напрыклад, знік. Ці меў волю да ўлады Ганчар? Я думаю, меў. Ён быў даволі моцны характар. Вось. То бок мы не можам атыскаць, калі чалавек просто становіцца дэпутатам ці кандыдатам прэзідэнта, не становіцца прэзідэнтам. Можа, такі мірны які-небудзь шэренькі ганчарык, адзіны кандыдат 2001 года, стаў бы прэзідэнтам і развернуўся бы, і стаў бы такім жа страшным таталітарным лідарам, як Лукашэнка. Мы бы говорили, во, як чалавек паменяўся. Вось. Я про тое, што, ну, лёгка параўноваць з людзьмі, каторыя, ну, не ва ўладзе, і людзьмі, каторыя ва ўладзе. Давайце гэта трошкі ўлічваць. Тады мы бачым, о, які ён, аказваецца, магутны аўтарытарны лідар. А застаўся бы ён старшынём дэпутатам, старшынём свайго саўгаса, бы скажаце, бы іншай сітуацыі не было б там дэмакратыі, і пры Савецкім Саюзе ён бы памёр сваім старшынём саўгаса, паколькі не было б дэмакратыі, не было прэзідэнцкіх выбараў. І акрамя яго жонкі ніхто б не даведаўся, што яго, аказваецца, такая магутная воля да ўлады ёсць. Что называется, спочуваем жонки. Спадар Юрий, а може ви потлумачите, бо я, ось коли слухаю зараз нашу дискусію, я просто бачу, що, ну, фактично так. Говорка йде про те, що, може, інший чоловік з яшчэ більшої волі до влади у тих же обставинах, але хто готовий був використовувати силу, може, мовно, йон там, змог би застатися старшиною Верховного Совета, ніколи не прийшло би до влади Лукашенко і так надалі. Але ці не отримовується так, що фактично калі б вось пайсці па гэтаму шляху, то гэты чалавек, якое б там не было яго прозвішча, ну, просто ён бы фактычна далей у гісторыі было б ўсё роўна тое самае. Просто ён бы аўтарытарную ўладу пачаў не праз прэзідэнцкія выбары і потым разгон наступнага скакання Верховнага Савета, а праз разгон 12-га скакання Верховнага Савета. Тому ці была б у гэтым некая розніца, як вам бачыцца? У чым тут адпаведна вось гэтая гістарычнасць рашэння Шушкевіча? Як бы... Гарантыям, зразумела, нема, асабліва ў такія рэвалюцыйныя часы. Так, сапраўды, часам той, хто перамагае дракона, сам робіцца драконам. Вось. Але вы ж пыталі, што напіша як бы гісторыя пра Шушкевіча, што напішуць нашчадкі. Ну, вот я вам сказаў, на мой погляд, што будзе напісана.
Ці добра было б, добры быў бы вынік, калі б Шушкевіч быў чалавекам, ну, скажам, болей, скажам так, агрэсіўным, з большай прагай да ўлады, магчыма, больш хітрым, магчыма, больш гнуткім, магчыма, здольным да кааліцыі, можа быць, не вельмі такіх, як бы, прыгожых. Ну, як бы в этом сэнсе ён бы кіраваў дакладна даўжэй. Які бы это было, якія бы это былі наступствы? Ну, в этом сэнсе, дарэчы, на яго быў даволі падобны Аскар Акаеў. І паводле біяграфіі Акаеў таксама быў акадэмікам. Вось. Ну, не ведаю, мне здаецца, што ўсё ж такі пры Акаеве Кіргістан, ну, не абрынуўся ў такую дзікую дыктатуру, как у Беларусі. Іншая справа, што там, можа, такая краіна, што там і немагчымая дыктатура кшталту лукашэнкаўскай. Але вот калі б, умоўна кажучы, Шушкевіч утрымаў ладу так, як Акаеў, ну, я думаю, што прынамсі это было б лепш. Вот я думаю, што было б лепш. Чым тое, што мы мелі. Добра, дзяк, спадар Юрый. Анатоль, а ваше якое меркаванне па ўсім гэтым сцэнары? Ці трэба было Шушкевічу ўвайсці ў гісторыю як таму, хто вось ўсё ж такі патрымаў бы ўладу, не дазволіў бы такога рэваншы і не дазволіў бы пайсці гісторыі тым шляхам, якая яна пайшла? Ці варта б яно таго было? Ну, ведаеце, Шушкевіч увайшоў у гісторыю і наша дыскусія гэтаму пацверджанні, мы ж сядзім і абмяркоўваем не што іншае, а як Шушкевіча, яго наследства гістарычнае. Я думаю, што іншыя сцэнары, яны былі для Шушкевіча асабіста, калі мы шукаем для яго месца ў гісторыі, маглі быць больш горшымі. Бо зараз, калі мы нашалі вагаў пазітыў і негатыў, то бачна, што пазітыў усё ж такі перавешвае. Калі б ён папайшоў на нейкія спробы аўтарытарнага ўтрымання ўлады, то ну застаўся б, ну, па-першае, яму б не атрымалася гэта задзейнічаць так, як, напрыклад, Лукашэнку. Для гэтага патрэбна быць яшчэ хворым на ўладу. Вот Лукашэнка, Пуцін, гэта тыя, хто хворы на ўладу. І гэта дыягназ. І няма лекаў ад гэтага. Гэта проста ёсць унутры чалавека. Як толькі яны атрымоўваюць магчымасць кіраваць іншымі, распараджацца лёсамі людзей. Вось тады ўсё. У такой хваробы у Шушкевіча не было. А гэта азначала спроба за нешта чапляцца, яно прывяло б да нейкага персанажа проста такога пацешнага, а альбо наадварот нехта б там даў загад, пралілася б кроў, а гэтая кроў якраз засталася б там на руках ці на фрэнчы у Шушкевіча. Таму для яго вот тое, што як адбылося, мне падаецца, гэта самае аптымальнае. Пры тых памылках, пра якія гаварылі калегі, гэта і пра той же референдум. Ну, глядзіце, Шушкевіч не зрабіў першае, што ён мусіў бы зрабіць. Гэта стварыць сваё апірышча ў парламенце, гэта значыць фракцыю, а магчыма нейкую партыю. Калі мы паглядзім далей, што адбылося ў Шушкевічу, ён стварыў партыю, але казалася, што як партыйны функцыянер, арганізатар, ну, гэта не самы моцны канёк у Шушкевіча. І гэта азначае, што нават у іншых умовах потым ён не мог гэта рэалізаваць, значыць, ён не мог рэалізаваць гэта і там у 93-м годзе. Не мог ён гэтага зрабіць па пэўных прычынах, ні арганізатар, і не мог ён стварыць такое апірышча. А ўсё астатняе, ну, без апоры ў парламенце, уцягвацца ў нейкія палітычныя такія вялікія кампаніі, там рэферэндум, ну, для яго гэта азначала, што проста фініш, і незразумела, якая будзе перспектыва. Я тут не пагаджуся з Віталём, што там фармальна Верховны Савет нічога не парушыў. Фармальна ён нічога не парушыў. Але, канешне, калі б у Шушкевіча была нейкая падтрымка фракцыі і партыя, і яго рэйтынг, і каманда, і магчыма дарацыі, якія б сказалі, у нас вот это ўсё ёсць, рэйтынг партыі, фракцыя
І мы можам на гэта пайсці, але гэта трэба было выйсці ўжо за межы парламента. Трэба было ісці тады ў народ, апеляваць да людзей і выводзіць іх на вуліцы, рабіць ціскам ціскам на парламент, каб яны зноў вярнуліся ў сітуацыю там 90-91 года, дрыжэлі і зноў жа націскалі на кнопкі, як яны гэта рабілі пры абранні Шушкевіча там і пры іншых галасаваннях. Такой каманды, такіх дарадцаў, такой палітычнай сілы не было, таму гэта, ну, з разраду такога, а можа б, калі б было. Але падкрэсліваю, у Шушкевіча не было захворвання на ўладу, і гэта яго вялікі плюс, і ён застанецца ў гісторыі, незалежна ад нашага таксама абмеркавання, вось тое, што ён магільшчык СССР, і што першы кіраўнік дэмакратычнай дзяржавы, і які зараз дастаткова такая яскравая альтэрнатыва вот таму, каго людзі ў падаўляючай большасці не хочуць бачыць. Таму попыт на вот тыпаж Шушкевіча застаецца. Пра гэта Юрась гаварыў, і мне падаецца, што гэта так, і прыклад Бабарыкі дастаткова ўдалы. Я толькі рэпліку включаны, да? Угу. Ну, па гэтай вот дыскусіі, што мог ці не мог. Ну, зноў-такі прыведу паралелі з іншымі краінамі, дзе людзі былі абсалютна розныя па характару. Тыя ж в Гамсахурде, в Грузии, той же Ландсберг из Литвы, той же, який недавно пошел життя Леонид Кравчук в Украине, який, ну, без всяких там переворотов, просто был обран інші, был обран Кучма, то бок все гэтые першие керовники самыми разными, может быть, волей до улады, с разным опытом, Кравчук, старый аппаратчик коммунистичный, все они сошли, это был некий историчный процесс. И то, что Шушкевич в 94-м сошел, сошли его, это все-таки навод, мне сдается, уже не залезло от его воли улады, какая там была мощная в Гамсахурде, ему Россия помогла свести, Макчима и Шушкевичу бы ничего обставили, но это был такой исторический процесс, который не только был в Беларуси. Вот что важно, а не некие особливости его характера. Дякую, Виталь. Мне тут подказывают, что у нас есть некие руки и реплики у чате. Тине, Антон, давай, пожалуйста, что у нас есть? Их нема, але б я хотел так само, как до дискуссии долучались иншие удельники, коли им есть что сказать, я нагадываю, что вы можете поднимать руки альбо просить слово. И... Бо я бачу уже час, у нас первый час ну, уже скончился, тому я просто нагадываю, что есть такая возможность, что тут говорят не только спикеры, а так само иншие. Да, я маркую, все могут узгадать и свои уражения, и свои истории. Ну да, краска, ты дашь попрошу, коли будешь нечто бачить, сигнализуй, будем давать слово людям. Бо сапраўды я принамсі, мой все-таки досвід, коли не лежить такие там формальные сустречи на разного кшталту там мероприемствах, ці приемах, а некие больше вот такие, как узгадали, неформальные, конечно, мой досвід с Станиславом Шушкевичем, ну, не правильно меньше, чем по всех наших сегодняшних спикеров, которые были с ним знакомы шмат год, я с ним помню такие особистые истории, вот сколько лет тому, еще перед початком пандемии, мне як у Вільні разам у гатэлі зранку і снедалі, і таксама вельмі такая, вельмі з аднаго боку, ну, не гістарычная дыскусія, бо калі ты з кімсьці за сняданкам у гатэлі, ты звычайна зранку не узгадваеш пра беладзежскія пагадненні ці нешта такое. Але просто некая жыццёвая дыскусія пра жыццёвыя гісторыі была вельмі такая прыемная, прыязная і пакідала адчуванне, вось сапраўды, як сёння казалі, такога жывога чалавека, які не живе на неким историчном Олимпе, хоть по шорости мая там свое почесное место, а готовы ну, просто нормально, приемно коммуниковать, узгадывать некие такие моменты. А тому так само, может, у кого есть некие вот такие особистые успомины, которые, мне сдается, в нашем сегодняшнем формате аккурат, и так само были бы, до речи, тому да, коли есть, коли ласка, пишите в чате, будем давать максимость выказаться. Так, Антон, мне еще было, что зараз хотел додать, и будем идти и далее. Давай далее. Добро. Тогда и далее я вообще аккурат и подводил до таких особистых историй, бо зараз мы казали шмат про и политичный такий контекст, что покинул Шушкевич, и про историю. Я бы хотел так само, сколько у нас все ж таки у певной ступени это такие вечер вспоминал, сапраўды поразважаць про тыя асабістыя высновы, які кожны з нас можа вось гледзячы на прыклад Шушкевіча для сабе зрабіць. Бо сапраўды гэта так гістарычная постаць,
І кожны, пэўна, маючы той ці іншыя, хтось там больш асабістае знаёмства, хтось просто гледзячы там на тое, што напісана ў медыя, а потым будзе ў падручніках. А якія вы сапраўды для сябе нейкія высновы жыццёвыя кожны з нас можа вынесці з гэтага досведу Шушкевіча? Мы таксама хацеў бы ўсіх у тым жа парадку запрасіць і спадара Анатоля, бо можа нейкія высновы звязаныя з палітыкай, што вось паглядзелі на Шушкевіча і для сабе вырашылі, што вось так трэба рабіць ці наадварот, вось так не трэба. А можа проста нейкія жыццёвыя, зноў такі назіраючы за ім і камунікуючы з ім, для сабе нешта такое бачылі. Падар Анатоль. Я б хацеў яшчэ раз нагадаць пра чалавечыя якасці Шушкевіча. Ён у кампаніі быў у эпіцэнтры ўвагі. Ён меў такія здольнасці прыцягваць да сябе. А ён, калі трэба было паказаць характар, а ён мог зрабіць. Ну, напрыклад, у нас быў такі ваяж, паездка ў Рыгу на адну канферэнцыю, і ну, там такі не тое, што спор адбыўся, але ну нешта падобнае на такое. І гэта было звязана з тым, што там сядзелі за сталом, это быў не гарбата, там не чай, а больш моцныя напоі і гэтак далей. Ну і атрымалася так, ці ёсць хто-небудзь больш моцны, чым камуністы, чым Сергей Калякін. І аказалася, што вот з усіх былі розныя пакаленні, Шушкевіч быў найбольш старэйшым, але казаўся найбольш моцным у гэтым супрацьстаянні з камуністамі. І самае цікавае, што зранку ён выглядаў лепшым усе мы. Таму вот такі для мяне ён успрыняцце як чалавека, но это такі як дуб. Вот у мяне ёсць на маёй малой радзіме дуб, які пасадзіў дзед, такі моцны, каржакаваты. І вот і Шушкевіч, знешні ён быў вот такі чалавек, які моцна стаяў на нагах, які быў не толькі інтэлектуалам, але які мог запраста вось сесці там з любым чалавекам. І не было вот гэтай дыстанцыі. Я ўзгадваю некаторых другіх нашых палітыкаў у Верховным Савеце, якія хадзілі як манумент там жывы, так? А вось палітыка гэта якраз праца з людзьмі. І многія рашэнні, якія станавіліся рашэннямі парламента, яны праходзілі праз чалавечыя вось камунікацыі, і на гэта былі здольнасці, быў талент у Шушкевіча. Ён мог пераконваць людзей і вялікую аўдыторыю, як у парламенцкай залі, так і адзін на адзін. І вот мы ўзгадвалі многія рашэнні, якія былі прыняты. Я таксама перакананы, калі быў іншы кіраўнік, то там не па нацыянальнай сімволіцы, якая стала дзяржаўнай, не па іншых, не было б пазітыўнага рашэння. У гэтай ступені значны ўклад асабісты і Шушкевіча, які быў і аратарам, і які, падкрэсліваю, мог вось запраста сядзець там часамі з людзьмі, не важна, з якой ён там сацыяльнай групы, і усе для яго былі абсалютна роўныя, вот не было гэтай фанабэрыстасці, і гэтым ён да сябе прыцягваў. Таму вот такі галоўны урок: заставайся людзьмі. Гэта вельмі важна для тых, хто збіраецца ў палітыку, я звяртаюся да тых, хто магчыма нас будзе глядзець і слухаць. Дзякуй, спадар Анатоль. Віталь, якія для табе ўрокі? Можна, да. Згадаць, што калі вот ну толькі казаў пра тое, што з рознымі людзьмі мог, можна згадаць, што калі ну былі славутыя страйкі рабочых у красавіку 91-го, калі 100 тысяч чалавек, абураны падвышэннем, скажам, цэнаў, выйшлі на плошчу незалежнасці, тады плошчу Леніна, то першым з кіраўніцтва, хто да іх выйшаў, то быў Шушкевіч, які фармальна, кажучы, іх прэтэнзіі былі да ўраду, менавіта ўрад падвышаў цэны, а не старшыня Верховнага Савета, які прымае закон. То бок не да яго былі прэтэнзіі, но ён выйшаў, ён гаварыў з імі, ён гаварыў, што можа зрабіць Верховны Савет, ён гаварыў пра тое, што трэба рабіць ўраду. Потым ужо праз некалькі дзён, дарэчы, і Кебіч выйшаў. Тады славутая сцэна, калі там ну ён таксама выступаў, але Шушкевіч, ну менавіта мог бы, ну абсалютна не прымаць гэты ўдар на сябе.
Ён абсалютна мог бы сказаць, што я ж таксама апазіцыя, я ж за вас. Вот, ён тады яшчэ быў только намеснікам старшыні, не быў яшчэ старшынём. Вось, ну, ён выходзіў. А другое, ну, калі нешта асабістае, то да, можна для характарыстыкі, як тады жыў кіраўнік дзяржавы, ну, там такі паўтарымся, першая асоба, службовая асоба дзяржавы. Я першае такое інтэрв'ю з 91-м рабіў і, ну, даволі рана, раней працоўнага. Ну, я падышоў проста на яго самім Верховным Савеце, вот чалавек сядзіць на трыбуне, выступае, падыходжу да яго, ну, побач ахоўнік, гавару, хачу з вамі інтэрв'ю, ён, ну, давайце. Тады, тады ты прыходзі, прыйшоў гэтат яго кабінет, славуты на 5-м паверсі, вот, дома ўраду. І пры тым папрасілі мне, ну, па-моему, 7:30. Вось, мне так рано працоўны дзень не пачынаўся. Бо ён сказаў, што інтэрв'ю трэба да пачатку працоўнага дня, давайце 7:30. Ну, вот недзе 30-40 хвілін мы гаварылі, інтэрв'ю было такое гучнае, але чаму я смінаю, што потым прынесці яго, ну, там, ці ён вычытанае, ці мне на зацверджанне, там, ну, уже была, відаць, сесія закончылась, і дадому яго. І вось як выглядаў жыллё першай асобы дзяржавы. Гэта той, ну, даволі вядомы дом на каля стэлы. Это скрыжаванне, вось зараз ён называецца праспект Пераможцаў, і гэта вуліца Дразда. Можа, на зараз не Дразда ўжо. Ну, літаральна... зараз Машэрава, хоча на скрыжаванне называецца. Да, да, Машэрава. Вот. І правильно. І я прыйшоў яго, ну, к нумар кватэры, то есть падыходзіш і вот так прыдбаннік, што называецца, перад дзвярмі кватэры, там сядзіць адзін КДБшнік на крэсліцы, побач столік стаіць. Это его ахова. Вось. Я пришел в кватэру, ну, и он там запросил, гарбаты попись, я дал ему это интервью, попил, поговорил трошки, пошел. То бок, он жил в своей трехпакаёвой кватэры, а аховала его, ну, звычайно, калі его было два человека. Вось, они менялись, а вся ахова тогда складала нібыта 6 человек. Вось, мы зараз ведаем, что каля 2000 ахова. Называется прэзідэнцкая. Вось. Так што вот такія маленькія дэталі паказваюць сапраўды і той час, і яго на асобу. Так, сапраўды, я тут акурат вось адносна аховы гоню згадаць літаральна пару дзён таму, калі Вільні быў на адкрыцці выставы, прысвечанай Дню Еўропы, ну, а зараз вядома і салідарнасці з Украінай. І да, бачыў прыкладна такую самую карціну, калі прэм'ер-міністрка Грэта Шыманіта таксама проста хадзіла, і так, побач з ёй было некалькі гэтых ахоўнікаў у цывільным, але яны карэктна сябе паводзілі, яны не перашкаджалі там любому журналісту падыходзіць там і фатаграфаваць, як ім блізка, то бок проста цалкам спакойна стаялі. Канешне, зноў такі вось такія заўсёды прыклады, яны нагадваюць пра тое, наколькі, ну, в прынцыпе, можа не надта здарова з'яўляецца сітуацыя ў Беларусі, калі настолькі моцная ахова быццам патрэбная там першым асобам у дзяржаве. Можа, калі гэта не сітуацыя там тэрарыстычнай пагрозы, і калі там это умоўна не прэзідэнт ЗША, то можа, ну, сапраўды, гэта ахову проста не трэба перабольшваць, і акрамя некай асабістай фанабэрстасці, можа, ў гэтым не так ты шмат практычнага сэнсу. Добра, Юрый, адпаведна тады да вас пытанне, якія да вас тут высновы? Нават гледзячы на такога, як это, на такога паважанага чалавека, як Юрый Дракахруст, неяк ужо трэба быць у вас ужо там моладзь можа вучыцца жыццю. Але зараз такая сітуацыя, што акурат запытваю таго, можа вы нечаму вучыліся. Ну, ведаеце, я бы вот дзве высновы, адну як бы сразу магу сказаць, што тое, што шанс не з'яўляецца власнасцю. Шанс ніколі не даецца назаўжды. Вот в этом сэнсе так склаліся абставіны ў Беларусі тады на пачатку 90-х. І Шушкевічу выпаў этот шанс. І он в значнай ступені ім скарыстаўся. Так вот, я бы сказаў урок, карыстайцеся шансам. Потом ўжо в хуткім часе он можа знікнуць. Карыстайцеся, пакуль он у вас ёсць. Ну, карыстайцеся не для таго, каб кішэні набіць, для таго, каб рэалізаваць сябе, рэалізаваць тое, чаго вы хочаце. Вот. А другое, ведаеце, я вот ўжо ў нас на сайце распавёў такую свой журналісцкі досвід, это анекдот ад Шушкевіча. Вот пасля таго, як яго знялі, я прыехаў да яго на лецішча, ну такое вельмі сціплае было тут, вот і Віталь пра гэта таксама казаў. Вот. І ён, значыць, распавёў такі анекдот, што, значыць, чалавек прыходзіць да ювеліра і кажа: "Слухайце, вот мне дыямант трэба раскалоць". А ювелір кажа: "Добра, значыць, завес свайго
помощника, такой бомбизо, значит, австралопитек, каже, значит, дороженький, раскали камушек. Клиент в шоку, говорит, что это такое, так сказать, ювелир каже. Вы ведаете, сколько этот камень каштует? Так, конечно, и я ведаю, а у него рука не дрогнет. Вот. Але ведаете, я вот тогда подумал, что в этом анекдоте как бы две ипостаси, два слоя. Один слой, Шушкевич как бы имел на увазе, что у этих ребят ничего не дрогнет, и они, в принципе, открыли скриню Пандоры. И они на самом речи открыли скриню Пандоры. Бо я думаю, что ну, вот отставка Шушкевича, ну, она подрихтовала перемогу Лукашенко. Калиб не это, то может быть, и не Лукашенко был бы. Вот, это одно. А другое, я думаю, другий слой, это что руки не повинны дрыжать. Да, вот коли ты разумеешь, что каштуя, вельми важно, каб рука не дрыжала. Вот в этой ситуации шанса, которые тебе дадены, это я для себя... Господар Юрий, пропадает нечто у вас звук, так? Ага. Это я разглядал, как заповед Шушкевича, не повинна дрыжать рука. Особливо, коли шанс есть. Сапраўды, запаведы гучаць сур'ёзна, і тут і цяжка не пагадзіцца з тым, што трэба і трэба і шанс памятаць, і калі ты ўжо гэтым шансам скарыстаўся, то не баяцца, не дрыжаць, не адступаць, а рабіць тое, што патрэбна. Добра, ці ёсць у нас якія яшчэ пытанні і каментары, і можа нехта з нашых гасцей хацеў бы нешта дадаць? Ці можа у нас нехта яшчэ са спікераў нічога выказаў. Так, у нас ёсць пытанне ад госця ў студыі, таму, калі ласка, Антон, перадаш мікрафон, і веду, як мы ці будзем рабіць што з камерай. Калі ласка, і прадстаўся, калі ласка. Пытанне, мені зовут Зарейс. Мені ёсць пытанне на конт партіі Шушкевіча, таму што чытаў, што яна, што там адбыўся раскол, нейкі, шмат інфармацыі пра гэтага няма. Можа, вы ведаеце больш пра тое, чаму так адбылося, што партія грамада Раскалілася нешта такое, да, добра. Так, якая гісторія просто за гэтым стаіць? Так, сапраўды, дзякую за пытанне. Тут той момант мы таксама хацелі, каб у нас на дыскусіі паўдзельнічаў цяперашні кіраўнік партыі грамада і ў гэтым сэнсе палітычны нашадак Шушкевіча Сергей Чэрашэнь, што, на жаль, па чыста тэхнічных рэальных прычынах не атрымалася. Таму, канешне, тут бы, калі б ён быў, было б вельмі лагічна яму гэта пытанне пераадрасаваць. Але запытаем тады, да, сапраўды, у спікераў, як ўжо не інсайдараў партыі, але аналітыкаў, так. Вось, Віталій кажа, што Юры трэба запытаваць. Ну, мы ва ўсіх запытаем пра тое, можа, нават не толькі пра цяперашні стан, а ўвогуле, вось, мы так мімаходзь закранулі момант, што быццам не атрымалася асабліва у Шушкевіча партыйнае будаўніцтва і ўвогуле вось нейкія такія якасці парт-арганізатара. А што з гэтым было і чаму? Бо, здаецца, калі сыходзіць чалавек з вялікім рэйтынгам, ну, можа, нават ўжо яго там не хапае там моцы гэтага рэйтынга, каб арганізаваць там народную хвалю падтрымкі і стаць кіраўніком краіны, але пры гэтым чаму, ну, быццам мусіць хапаць падтрымкі на, прынамсі, на сваю партыю некую. Вот на это я могу сказать. У вас выглядали адразу, да, то да, не да. Переадрасовывай, адразу можеш. Давай. Просто про давай. Расколы я казал, что не у мяне, ну, просто я боюся все докладно не вспомнить в этих всяких расколах социал-демократов, тем лику партии Шушкевича. А вот чаму его, ну, умовно скажем, уже не так ярко атрымалося, мне здаецца, психологично вельми легко тлумачиться. Человеку гэта после того, як ён быў старшнём Верховного Совета, сустракался с Ельциным и Клинтоном, гэта было не так цікаво. Это не то и было, на что он все отдавал душу. Ну, да, ну, вот так и отрымалось, что он стал старшинем партии. Вот. И в певный момент, напевно, уже после 96-го разгону Верховного Совета, он уже разумел, что он не хочет идти там в президент, он не вылучался николи там в одинные кандидаты. И, ну, а эту партию он воспринимал, напевно, как свой такие, ну, уже морально-политичный обовязок. Але, ну, відавочна, што, ну, не траціла на яе там всю сваю душу. Яму это было, ну, не тое, што не цікава, як мне падаецца з некіх так кантактаў з ім в той час, калі на гэтых з'ездах гэтай партыі. Ну, просто мне падаецца, што сапраўды пасля старшынства Верховнага Савета і вялікай палітыкі ён тут спрымаў як тое, ну, такое паніжэнне, як тым зараз вымушаны займацца па нейкіх, ну, маральна-этычных абавязках сваіх.
але не тое, у што ўжо можна ўкласці ўсяго сябе. Маё такое тлумачэнне. Да, дзякуй за тлумачэнне, Віталь. Добра, Юрый, якія тут ідэі? Чаму партыйнае будаўніцтва ўсё сталася так, як сталася? Ці сапраўды было ўжо проста нецікава на такім узроўні займацца, ці нешта яшчэ? Ну, мне складана сказаць, але я думаю, што і досвід у Верховным савеце працы, пра што казаў Анатоль, і вот партыйнае будаўніцтва, ну, як бы хто на што здольны, хто на што в гэтым сэнсе будаваць вакол сябе кааліцыі людзей. Ну, мы это ведаем і на сваім там, скажам, прафесійным узроўні. Ну, это асобы дар, это асобая здольнасць, это асобая схільнасць. Калі яна ёсць, ну, як бы добра. Калі няма, её вельмі цяжка як бы заімітаваць. І ў дадзеным выпадку тут справа не толькі ў умовах, ну, умовы Беларусі як бы вядомыя якія. Вот. Ну, магчыма, это было не Шушкевіча. Магчыма, это таму, што ён ўсё-ткі быў навукоўцам. То есть ён больш прызвычаіўся працаваць як бы індывідуальна, а не вот камандай, а не брыгадай. Хаця з іншага боку можна сказаць, што ну ён вот быў уже не толькі там кабінетным навукоўцам, он быў прарэктарам. Ну, магчыма, вот кіраваць такімі фармальнымі структурамі, фармалізаванымі структурамі, як, скажам, універсітэт там, прасцей, чым іх самому выстройваць, выбудоўваць, узгадняць інтарэсы людзей, адчуваць іх. Калі это не атрымалася у, скажам, там Верховным савеце, калі, ну, былі людзі, каторых можна было, можа быць, как-то сабраць, вот, то ўжо як бы будаваць на роўным месцы, ну, это аказалася больш складаней, нават больш складана, чым Верховным савеце. І таму, ну, сапраўды, в прынцыпе, беларуская партыйная сістэма, она і так не сказаць, каб вельмі магутная была. Ну, але партыя Шушкевіча, яна як бы сярод не вельмі магутных была адной з самых, напэўна, не вельмі магутных. Вельмі дыпламатычна з улікам нашай сённяшняй тэмы. Ну, і не магу па гэтым пытанні не запытаць, канешне, Анатолі, або ўсё ж такі, калі вось, да, калі Юрый кажа, што калі ў нас палітычнае поле і так не надта магутнае, партыя Шушкевіча яшчэ менш магутная, то ў гэтым сэнсе ўсё ж такі яднаная грамадзянская партыя выглядала, ну, прынамсі, не дакладна не ва аўтсайдэрах сярод беларускіх партый іншых. Можа, тады з вашага пункту гледжання і досведу, чаму так ўсё было з партыяй Шушкевіча, як было? Ну, па-першае, гэта дакладна не яго. А па-другое, партыйнае будаўніцтва і партыйная сістэма ў Беларусі вельмі спецыфічныя. Калі б Шушкевіч ашальваў сацыял-дэмакратычную партыю дзе-небудзь у Літве ці Польшы, так, то ўсё выглядала б значна лепш. Таму што там працуе каманда і там лідэр, старшыня партыі, гэта чыста палітычная фігура. А ў Беларусі гэта яшчэ трэба сумяшальніцтва з... Гэта і менеджер, гэта і проста завхоз. Гэта яшчэ чалавек, які адказвае там за 10 накірункаў. А не проста спікер палітычны, які выходзіць да мікрафона і агучвае пазіцыі. Таму вось гэта не яго, і вельмі спецыфічная партыйная сістэма ў Беларусі з'яўляюцца, ну, вот тымі, з чаго і выцякае тая сітуацыя, якую мы мелі. Так што вось так, скажу толькі канкрэтна адказваючы на пытанне, якраз у партыі Шушкевіча раскола не было. Яна крыху спецыфічная. Гэту партыю мы ведаем таму, што там ёсць Шушкевіч. От каб не было Шушкевіча, я думаю, што ніхто б не узгадаў бы і назву гэтай партыі. Вось. І раскалваць там асабліва не было чаго і што. Якраз яна была дастаткова кампактная. Ну, зараз гэта ў руках Сергія Чэрычэнь, дастаткова малады чалавек, амбітны, спрабуе многае рабіць, нешта рабіць. Вось у яго, мне падаецца, ёсць цяга і жаданне займацца партыйнай працай. Магчыма, вось такое сумяшэнне, калі нейкі час там яшчэ быў Шушкевіч і Чэрычэнь, нік пераходны этап, гэта было і лагічным. Хаця ў цэлым сацыял-дэмакратычны лагер
ведаў не адзін раскол сярод розных суб'ектаў, і там да сённяшняга дня дастаткова шмат партый і аргкамітэтаў па стварэнню партыі сацыял-дэмакратычнай арыентацыі. Ну, такая сітуацыя. Дарэчы, скажу, што сёння якраз падчас сустрэчы ў Сейме Літвы абмяркоўвалася такое пытанне, перспектыва магчымасці стварэння міжпартыйнага цэнтру дзе-небудзь за межамі Беларусі, калі пачнуцца рэпрэсіі і зачыстка застаўшыхся палітычных апазіцыйных партый ўнутры Беларусі. Но прапрацоўваецца такі варыянт, каб быць да гэта падрыхтаваным, каб гэта не стала, ну, такім траўрнай працэсіяй, якая фіксуе, што там партыйнае жыццё спынілася, каб яно знайшло нейкія новыя формы. Ну, гэта так, дадатак ужо да нашай размовы пра партыйнае будаўніцтва. Таму нават палітычныя журналісты беларускія, сацыял-дэмакратычныя партыі беларускія, яны ніколі не называлі па назвах, называлі партыя Шушкевіча, партыя Статкевіча, партыя Трусова. Паколькі што з іх сацыял-дэмакратычная грамада, а што з іх проста грамада, а што з іх народ. Часам было цяжка разабрацца нават журналістам, каторыя 20 гадоў пра палітыку пішуць. Сапраўды, мне вось па шчырасці заўсёды для мяне гэта было загадкай, чаму ўсе сацыял-дэмакратычныя партыі ці там аргкамітэты партыі, чаму ўсе на сябе называюць словам грамада, ну, альбо няма рэальна іншых словаў у Беларусі, гэта ж рэальна проста ўсіх блытае, то журналістаў, ужо тым больш выбаршчыкаў, рэальна цяжка, цяжка гэта мне як зарыентавацца. Я вось звярнуў увагу, калі Анатоль казаў, што вось беларуская мова, яна дазваляе у пытанні вось гэтай зачыстки палітычных партый захоўваць такі стрыманы аптымізм і казаць калі, і мы не ведаем, гэта слова калі ў сэнсе «если будзе зачыстка», альбо гэта калі ў сэнсе «когда будзе зачыстка». Бо хочацца верыць, што калі ў сэнсе можа будзе, можа і не, але, канешне, да, улічваючы, колькі ў Беларусі засталося зарэгістраваных структураў, якія можна было прыпрасаваць, то, на жаль, ёсць вялікая верагоднасць, што наступнымі пасля прафсаюзаў ці там крыху пазней сапраўды могуць быць менавіта палітычныя партыі. Такая рызыка, мякка кажучы, застаецца. Але гэта ўжо іншае пытанне. Ці ёсць у нас яшчэ пытанні, каментары, успаміны пра Шушкевіча? У мяне ёсць. Можна два слова? Так, так, канешне. Я хачу працягнуць думку, которую, можа быць, крышку закранулі вот калегі, калі прыгадвалі успаміны Наумчыка. Ну, вот я бачу пэўную закономернасць праблем, которые, с якой сутыкаецца тыпаж Шушкевіча, палітыка тыпажу Шушкевіча ў Беларусі. Сапраўды, калі быў крызіс вакол яго адстаўкі, паводле чутак ці не чутак, он так вымове звязаўся з Крымлём, звязаўся з Ельцыным. Ельцын падумаў і не стал его выратовывать. Дал магчимость его з'есці. И вельми подобная ситуация, ну, зразумела, зусім іншая как бы система вымярэння, але с Бабарыкам-то вышло прикладно то же самое. И я в дадзеным выпадку не про то, я так бы мовить там все эти размовы, там, стояв за ним Кремль, не стояв, хоча за все не стояв Кремль, але, ну, человек 20 годов прапрацаваў на Газпром, які, як бы мовіць, не апошняя інстытуцыя ў Расіі. І прынамсі паспрабаваць, яны маглі б. Нет, не захацелі. Ну, магчыма, тут это крыху нацягнутая такая аналогія, но мне здаецца, это логіка. Вот такой тыпаж беларускага палітыка. Прычым незалежна насамрэч ад яго, як бы канкрэтна палітычнай, як бы контэнту, але вот такой тыпаж. Он будзе заўсёды чужым менавіта Расіі. Ну, у святле вайны ўвогуле мы не ведаем, як бы, якую ролю Расія будзе адыгрываць беларускай палітыцы, як бы, што ўвогуле з Расіяй будзе, але ведаеце, як бы, чым больш што ў свеце мяняецца, тым больш застаецца па-ранейшаму. Я думаю, што Расія з беларускай палітыкі нікуда не падзенецца в аглядной будучыні. И вот я думаю, что вот это все ж таки некая константа, что политики к шталту Шушкевича будут заўсёды чужими для Москвы, какой бы она ни была. Ну, это моя гипотеза, это моя такое вот, как бы, индукция по двух прикладах не зусім параўнальных, але тым не менш.
Тым не менш, да, дзякуй, спадар Юрый. Але неяк скончваць на словах пра тое, што Расія з беларускай палітыкі нікуды не падзенецца. Я па шырасці проста не гатовы. Давайце, можа, ўсё ж такі яшчэ знойдзем нейкія словы, якія б напрыканцы хацелася б сказаць пра менавіта пра спадара Шушкевіча, каб прагучала ўсё ж такі больш аптымістычна. Можа, нейкія самыя канчатковыя, у каго ёсць высновы пра тое, якую спадчыну ён нам пакінуў, пра нейкія ўрокі, што яшчэ не было сказана. Віталь, можа, у цябе ці у спадара Анатоля? Ну, так, калі, можа, пра гісторыю, то у пэўным сэнсе, ведаеце, часам, калі здараецца нешта, ну, такое гістарычнае, там, як вайна, ці нейкая змена фармацыі, часам людзі кажуць, вот добра, што гэты чалавек да чагосьці там не дажыў, бо ён, вот што б ён рабіў, мы не ведаем. Бяруць, напрыклад, рускія, да, нейкого свайго там, вядомага там чалавека, там, ну, Высоцкого, напрыклад, да. Што б ён рабіў вот там выпадку вайны, і нават страшна падумаць, а раптам бы ён быў бы не так, як мы думаем. В гэтым сэнсі, ну, па-першае, што на сваёй пасадзе менавіта за гэтыя тры гады Шушкевіч, ну, акрамя вось мы згадалі рэферэндум і вымушанае падпісанне АДКБ, дзе ён змагаўся да апошняга, але потым ўсё-ткі ціха падпісаўся, праўда, я памятаю, это было шоком, калі объявілі, што ён падпісаў это пагадненне АДКБ. Думаючы, можа, што гэтым, дарэчы, ён спыніць сваю адстаўку. Нет, его з'елі всё роўна. Хаця маглі б типа падзякаваць, ну всё, ты теперь наш, падпісаў вот саюз ваенны з Расіяй. Нет, это было там літаральна пад Новы год, а ўжо у лютым его знялі. Так што вот таксама урок, вот не стоит прыгібацца, да, пад изменчивы мир, когда он прагнецца праз нас, не пад нас не абавязкова прагнецца, да. Але калі ты прагінаешся, не абавязкова, што гэта цябе нешта дасць, прынясе. Але я пачаў думку пра іншае, што Шушкевіч, ну, менавіта пасля адстаўкі столькі ўсяго перажыў і нічым сябе не зганьбіў. Вот што важна. Ён з 94 года ён жыл ужо фактычна проста каментаваў і вот в адрозненне ад некаторых іншых, ну, скажам, беларускіх палітыкаў, ён не абзываў усіх астатніх палітыкаў нехарошымі словамі. Не выказывался резко про новых политиков, какие з'являліся. Ён звычайно, ну, менавіта падтрымлівал их, шукал их лепшее. И в гэтым так само я б хотел отзначить ягоны такі позитивный, может быть, вклад, бо ён оставался таким пристойным, интеллигентным до конца життя. Ён, ну, только выказывался менавіта про владу, якая, так сказать, почала и репрессии, и все остатнее, але ён сваіх менавіта, ну, скажам, нават канкурэнтаў ці калегаў па дэмакратычным лагеры ніколі не пляжыў, ніколі не абзываў, ну, скажам, агентамі ці шэкім, не будзем казаць, на што я намікаю, проста абстрактна гавару. Вось. І гэта, мне здаецца, сапраўды таксама вельмі моцны урок, вельмі моцны яго станоўчы прыклад не толькі ў тым, што мы сёння дзве гадзіны гаварылі пра тое, якой ён быў на пасадзе старшыні, але вот я адзначыў тое, якім ён быў на пасадзе пасля свайго сыходу фактычнага з такой вялікай актыўнай палітыкі. Сапраўды, мне здаецца, гэта такая і добрае заканчэнне, і проста вельмі важная снова, як важна нават робячы такія вялікія гістарычныя рэчы, як спадар Шушкевіч, як важна пры гэтым заставацца проста прыемным чалавекам, інтэлігентным, і не думаць, што калі ты на гістарычнай вышыні, то можна пляжыць усіх іншых, абзываць, і што гэта быццам табе нешта дадасць. Што заўсёды важна заставацца такім чалавекам прыемным. І я пачынаюся напрыканцы, хацеў бы сказаць дзякуй спадару Шушкевічу за тое, што вось нават пасля сваёй смерці, нават сёння, вось прынамсі ведаю, як іншым нашым удзельнікам і гледачам потым на Ютубе, але мне спадар Шушкевіч вось зараз дазволіў прынамсі на гэтыя паўтары гадзіны адключыцца ад усёй нашай рэчаіснасці, ад вайны, ад рэпрэсій і узгадаць пра іншыя часы, пра 90-е, дзе і пра тое, што нават калі потым наступае нешта дрэннае, але асабістая годнасць і інтэлігентныя паводзіны палітыка, яны застаюцца і яны пакідаюць добрыя ўражанні. А траім спікерам вернуцца маладосць в 90-е. Так, вы кажаце, што вернуцца маладосць. У мяне яшчэ адна рэпліка, калі дазволіце. Так, калі ласка. Я думаю, што калі мы паглядзім на Шушкевіча як тактыка, то тут можна знайсці шмат памылак і хібаў.
але вось як стратэг ён вельмі пазітыўная фігура. І таму, што ён рэальна не гандляваў сваімі прынцыпамі, і яго былі каштоўнасці. І ён ніколі не ішоў да гэтай улады, якую лічыў нелегітымную, з некімі просьбамі. Нават калі яго там пенсія была там на ўзроўні рэкорда Гіннеса. І так, ён быў дастаткова такі стрымны да калег па дэмакратычнаму цэху, але разам з тым падлюга з падлюг гэта з вуснаў Шушкевіча, калі ён ацэньваў менавіта сілавікоў гэтую ўладу ганебную, нелегітымную, і гэта была яго прынцыповая пазіцыя. Вось тут ён не ўключаў самацэнзуру, ён быў такі, які ён ёсць, прынцыповы і паслядоўны. Так што вот тут я лічу, што гэта вельмі важным. І у мяне ёсць дзве парады такія для нас усіх. Першая, мы вельмі любім шукаць некіх герояў там за межамі Беларусі. Вот там Васлаў Гавел, это супер, там вот Лех Валенца, гэта круто. А я думаю, што і Шушкевіч якраз вось з гэтай кагорты. І гэта вельмі важна, каб мы крытыкуючы, знаходзячы хібы пэўныя, але бачыць, што наша левага ўсё ж такі перавага значна больш пазітыўнага, карысная, што дае чалавек, і чалавек гэты будзе ўпісаны ў гісторыю, каб мы таксама імі ганарыліся, не забываліся гэта. Гэта вось у гэты час складаны, псіхалагічна цяжкі час. Гэта патрэбна рабіць. Я думаю, от Шушкевіч мусіць быць у падручніках, і другая мая парада вось для маладых людзей, там навукоўцаў ці гісторыкаў, даследчыкаў, можна зараз от браць гэтую фігуру і пісаць вельмі добрую кнігу, каб праз там 10-15 гадоў там і замежнікі прыязджалі ў кнігарню і маглі ўзяць вот гэтыя даследаванні жыцця Шушкевіча і пачытаць гэтыя даследаванні. Гэта можна і рэалізаваць і сябе яшчэ, вось, каб і працягнуць справу Шушкевіча, каб у нас быў свой пантэон пазітыўных палітычных фігур і зрабіць проста добрую справу. Таму вот заклікаю, нам-то ўжо толькі мемуары свае пісаць, а вось даследаванні гэта якраз для тых маладых людзей, якія могуць атрымаць вельмі багаты, вот ён багаты на розныя там супярэчлівыя факты і ўсё астатняе, але гэта тая парода, дзе могуць знаходзіцца вот тыя брыльянты, пра якія я гаварыў Юрась, якіх не трэба раскалываць. Дзякуй за запрашэнне і за гэтую размову, дзякуй. Так, дзякуй, Анатоль. Сапраўды, вось бачна, што можна і кнігу пісаць, і я бачу, ўжо гучалі ідэі пра стварэнне некай архіва Шушкевіча ці прэзідэнцкай бібліятэкі Шушкевіча, нешта такое. І гэта ўсё таксама сведчыць пра важнасць той асобы, якая натхняе ўсіх нас на вось такі магчымы працяг нейкіх дзеянняў. То сапраўды, пэўна, будзем пакрысе завяршаць. Антон, нешта ж хацеў адзначыць напрыканцы. Не, добра. Для мяне я магу сказаць, што гэта была вельмі вельмі цікавая, вельмі змястоўная дыскусія. Ну, калі некаторыя спікеры тут успаміналі сваю маладосць, я хутчэй успамінаў нейкае сваё дзяцінства, але ну, асоба Шушкевіча для мяне асацыюецца з тымі часамі, калі было шмат надзей. І ўвогуле людзі любяць ганяць гэтыя 90-е гады, але надзей сапраўды было шмат, і асабліва гэта ну, кантрастуе з часамі, у якія мы жывем зараз, з такімі вельмі, вельмі, вельмі непрыемнымі, дзе адбываецца ну, столькі ўсяго са знакам мінус. Ну і ну сапраўды гэта чалавек гэта як бы one of the founding fathers, гэта адзін з заснавальнікаў беларускай незалежнасці. Яшчэ так адбылося ў гэтым тыдні, што таксама я памятаю, глядзеў інтэрв'ю, мне падаецца, з Леонідам Крыўчуком, дзе ён называў Шушкевіча таксама адным з бацькам украінскай незалежнасці. І Леонід Крыўчук таксама памёр
на гэтым тыдні, так, ці мінулым тыдні. І ну вось такая эпоха людзей, яна як бы адышла. Ну я толькі магу даваць, што мы можам падзякаваць Станіславу за тое, што ну, за тое, што Беларусь незалежная, таму што сапраўды магло пайсці па-рознаму. Нехта прыдумаў, дзякуй дзед за суверэнітэт. Дзякуй дзед за суверэнітэт. І сапраўды, бачым, эпоха адыходзіць гэтыя заснавальнікі, але хочацца верыць, што вось тая надзея, пра якую зараз слушна Антон згадаў, што гэтыя заснавальнікі адыходзяць, а надзея застаецца. Таму дзякуй усім за удзел у дыскусіі і светлай памяці Станіслава Шушкевічу.